Одна з галоўных мэтаў візіту палясцінскіх дыпламатаў у Пінск – лёс двух непаўналетніх дзяцей, якія былі затрыманы пры перасячэнні мяжы каля 1,5 гадоў таму. З таго часу яны знаходзяцца ў сацыяльна-педагагічным цэнтры. Іх грамадзянства дагэтуль не усталявана. Мы в город Пинске приехали сегодня, после того, как узнали, что есть якобы наших два граждане задержаны. Мы не могли пропустить спокойно, так как это, как мы поняли по документам, которые мы получили, что задержанные они являются несовершеннолетними, то есть почти дети. С гуманной точки зрения мы должны активно работать, чтобы разрешить их вопрос, чтобы они жили свою счастливую жизнь, как все дети мира. Поэтому мы приехали, чтобы их посмотреть здесь на месте, узнавать их проблемы и помочь их с документами, если это в наших компетенциях, так как еще их гражданство совсем не определено. Акрамя пытання ідэнтыфікацыі непаўналетніх іншаземцаў, вырашэння іх далейшага лёсу дыпламатаў цікавілі магчымасці перспектыўнага супрацоўніцтва ў сферы эканомікі, у прыватнасці ў дрэваапрацоўцы. Наши бизнесмены приезжают в Беларусь, интересы есть, много интересного есть в Беларуси, и дерево, в том числе и их обработка. Заводы у вас есть очень много, крупные, правда, в Беларуси. Это вообще богатство для вашей страны и интерес много для многих бизнесменов мира, которые хотят приобрести. Мы этот вопрос будем помогать, чтобы наши интересы совпали и в экономике, и в сфере бизнеса. Пасля сустрэчы з кіраўніцтвам горада і ўзаемнага абмену сувенірамі дыпламаты разам з начальнікам управлення па адукацыі гарвыканкама наведалі сацыяльна-педагагічны цэнтр, дзе пражываюць затрыманыя дзеці-нелегалы. Як стала вядома з выніку сустрэчы, на якую нашу здымачную групу не пусцілі за карантыну, ва ўстанове пацверджання, што падлеткі з'яўляюцца грамадзянамі Палясціны, атрымана не было.